Бип-бип. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А я вось вырашыў правесці эксперимент. Проверить, колькі гадзін без перапынку змагу гуляць з машинками. Так, з раніцы я пачаў, а зараз усё гуляю да гуляю. Ведаеце што? Мне зусім гэты занятак не надакучыў. Добра, што ў мяне машынак столькі, што і пералічыць складана. Прывітанне ўсім, салют топа. О, сяброўка, добра, што ты прыйшла. Будзеш дапамагаць. Дапамагаць? Гэта значыць гуляць разам. Хіба я запрасіў цябе гуляць? Я прыйшла, бачу, што ты гуляеш з машынкамі. Правильно ты ўсё убачыла. А ты сказаў, што я буду табе дапамагаць. Значыць, калі ты гуляеш, я павінна дапамагчы табе гуляць. Ай, Рысачка, ты разважаеш як сапраўдны знайка. Толькі ты ўсё не так зразумела. Ой, а што не так? Гуляць буду я, а ты будзеш мне дапамагаць з тымі справамі, якія я не паспеў зрабіць з-за таго, што ўвесь дзень гуляю з машынкамі. Топачка, я нават не ведаю. Ой, ну што значыць не ведаю? Ты мне сяброўка ці не? Сяброўка самая лепшая. А сапраўдная сяброўка павінна дапамагаць ва ўсім. Так што давай, дапамагай. Ну добра, а што трэба рабіць? Шмат чаго. Спачатку збегаю ў двор і збяры тое, што я там забыўся. Недзе плюшавы заяц. Напэўна, я забыўся яго на лаўцы. Так, трэба адшукаць зайца. Запамінай. А яшчэ там мячык. Мячык забыўся. Толькі не памятаю дакладнае месца, дзе я яго пакінуў. Добра, што не зробіш дзеля сябра. Я хуценька. Бяжы! А мне гуляць трэба. Бип! Эксперимент топы працягваецца. Так. Пайшла яшчэ адна гадзіна гульні з машынкамі. Паехалі. Топа, мячык я знайшла, а вось зайчаня не. Успомніў! Зайчаня не на вуліцы, у скрынцы з маімі цацкамі у маім пакойчыку. Ой, а я шукала. Нічога. У мяне да цябе яшчэ адна справа. Прынясі мне сюды што-небудзь салодкае, каб я мог падсілкавацца. А я думала, што мы зможам разам пагуляць. Рысячка, ты ж пагадзілася мне дапамагаць? Пагадзілася. Вось, і бярэся за справу. Дапамагай. Нясі цукеркі. Бягу. А мой эксперимент працягваецца. Так, на старт, увага, марш, паехалі! Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне топа. Салют, Маша! Можаш паглядзець, які я эксперимент праводжу? Што за ён? Гуляю з машынкамі з самага ранку. І гэта ў мяне так цудоўна атрымліваецца. Напэўна, буду гуляць да самай ночы. Ой, я не сумняваюся, топачка, што ты ідзеш на рэкорд.
рэкорд абавязкова атрымаецца. Калі топа за што бярэцца, усё шыкоўна атрымліваецца. Топочка, трымай, калі ласка. Добрый вечер, Маша. Прывітанне, Рыся. Топочка, яшчэ заданні для мяне будуць? Будуць. Бяжы ў мой пакойчык і пачынай узбіваць падушкі, каб я лёг адпачываць з камфортам. Ага, зразумела. Лячу. Ляці. А куды яна і чаму ты даеш ёй заданні? Ці гэта нейкая гульня? Не гульня. Тут усё сур'ёзна. Усё, подушки падрыхтавала. Яшчэ заданні будуць? Будуць. Навядзі парадак у маім пакойчыку. Усе цацкі па сваіх месцах перастаўляй і паспяшайся, бо я скора спаць пайду. Зразумела, бягу. Бяжы. Рыся, чакай, а чаму ты выконваеш заданне топы, пакуль ён гуляе? Я ж сябру дапамагаю. У яго важная справа. А я, як сяброўка, выконваю за яго тое, што ён не паспеў зрабіць. Цікава. І што за справы ў топы такія важныя? Ну я ж сказаў, што ў мяне эксперымент. Я правяраю, колькі гадзін запар я магу гуляць з машынкамі. А чаму ты Рысю ў гульню не запрасіў? Ой, у мяне столькі спраў засталося. Хто ж за мяне іх зробіць? О, толькі лепшая сяброўка Рыся. Якраз так і ёсць. Не, Топа, гэта зусім не па-сяброўску. Рысе можа быць прыкра, што пакуль ты гуляеш, яна твае справы робіць. Рыся, ці хацела ты пагуляць з Топам? Ну так, але я ж лепшая сяброўка і топу дапамагаю. Калі вы з Топам лепшыя сябры, гэта не значыць, што адзін за другога павінен усе справы рабіць. Але ж я эксперымент з машынкамі распачаў. Сапраўдны сябар заўсёды запросіць разам пагуляць, ды яшчэ і цукеркамі падзеліцца. А парадак у топавым пакойчыку хто павінен зрабіць? У сваім пакойчыку кожны наводзіць парадак сам. Ну, добра. Ну, прабачце, калі ласка. Я ўсё зразумеў. Бярыце машынкі, пагуляем разам. Але зараз не самы падыходзячы час для гонак, а вось мультфільм разам паглядзець будзе самае то. Сядайце зручней. Казка пачынаецца. А зараз надышоў час чысціць зубкі, мыць тварыкі ды класціся спаць. Салодкіх усім сноў. І самых сяброўскіх. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Поехали! Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай,
засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.